Сергей Дубовец. Занзибар. Занзибар часцяком называюць раем. А Беларусь раем я не памятаю, колькі жыву. Ніякага табе карнавалу. І не таму, што здымкі з дзяцінства чорна-белыя. На даўнейшых фатаграфіях, карцінах ці гравюрах яна таксама не выглядае самай прыгожай у свеце. Утульная, мяккая, добрая, не больш за тое краіна. Сціплая. У паэзіі і прозе ніцая, чэзлая, убогая, куток цемнаты. Шэрае крывіцкае неба, таямнічая. У старых фільмах беларуская непрыкметнасць праменіць сваім унутраным сэнсам, што ідзе аднекуль з часоў вялікага княства і адбіваецца пад павевамі ветру бялёсай гульнёю лісця у таполевых прысадах. І нехта вайсковы ў фуражцы едзе на кані, як на выцвілым фотаздымку. Тужлівы ўспамін пра штосьці схаванае ў глыбіні.